Вітаем з вами Аліна Коўшык і Анатоль Шырвель. І мы пачынаем, магчыма, самую незвычайную раніцу нашай праграмы. У нашай яшчэ не вельмі доўгай гісторыі. Дзе б мы не былі, колькі б часу не прайшло, але 9 жніўня застанецца асаблівым. Прынамсі для тых, хто бачыў на свае вочы, як назаўсёды змянілася Беларусь. Я вот подумал, что когда-нибудь этот день будет называться День адраджэння, ці нешта такое, ці День абуджэння. Я за адраджэнне. Да. Таму, сёння не будзе жартаў і лёгкіх тэмаў. Сёння ўзгадаем, што здарылася з усімі намі. Мы не то, што будзем абяцаць, што все абавязкова будзе добра, хаця свята ў гэта верым. Як будзе, мы не ведаем, але будзем рабіць усё, каб наша будучыня была як мага лепшай. Сёння гэта будзе раніца ўспамінаў, але таксама раніца рэфлексіі і раніца натхнення. Людзі, якія нас натхнялі, узгадаем герояў соцсетак у час беларускага пратэсту. Як Ева зрабілася сімвалаў незадаволеных, паразмаўляем з нашай адмысловай госцяй. Кіно, якое варта глядзець, Тарас Тарналіцкі нагадае нам стужкі пра 20-й год. Разбітыя тэлефоны і здымкі з-за кратаў. Беларускі рэжысёр раскажа пра ўласны досвед пратэстаў. Яшчэ мы пыталі людзей, якім вы памятаеце 9 жніўня 20-го года. Што засталося самым важным з таго дня, што адбывалася асабіста з вамі, дзе вы былі, што рабілі, што бачылі. Карацей, я думаю, што ў кожнага з нас ёсць мільён гісторый пра тое, як гэта было. Адказы вядомых беларусаў, палітыкаў, грамадскіх дзеячоў вы пачуеце сёння ў нашай праграме. Але гэта ж самае пытанне мы задаем і вам, якім было вашае 9 жніўня, які быў ваш досвед. Абавязкова пішыце ў каментарах у нашай YouTube-трансляцыі. І гэта ўжо аксіём, але мы павінны нагадаць, што задбайце пра сваю бяспеку, не пішыце сапраўдныя імёны. Вы ведаеце, што рабіць, каб вас ніхто не пазнаў, але нам вельмі каштоўныя вашы ўспаміны і вашыя рэфлексіі. Мы памятаем, што шмат якія гісторыі нельга распавядаць, але яны чакаюць свайго часу. І калісьці гэты час прыйдзе, мы верым, што так будзе. А зараз мы пачынаем узгадаваць тое, што нас хвалявала і натхняла. Пяць гадоў мінула з таго часу, як Беларусі хапілі масавыя пратэсты. Аднак тыя падзеі дасюль у памяці. Белае адзенне, такая ж стужка на руцэ, сцяг, плакат. Усё гэта народная творчасць, якую нарадзілі масы. Але 2020 запомніўся нам таксама вялікую колькасцю сімвалаў і мемаў, у якіх ёсць імя. Узгадаем разам тых, хто дапамог перажыць нават самыя змрочныя часы. Адзін з самых яркіх сімвалаў беларускай рэвалюцыі дыджэя пераменаў. Два маладыя хлопцы ўключылі песню Цоя «Перамен» падчас афіцыйнага мерапрыемства незадоўга да выбараў, за што былі затрыманыя. Пазней выява дыджэю з'явілася на плошчы пераменаў, а затым і ў іншых гарадах. Праз 5 гадоў ані Кірыл, ані ўлад не даюць каментароў прэсе. З адкрытых крыніцаў толькі вядома, што Владзіслаў Сакалоўскі цяпер жыве ў Літве і працягвае займацца музыкаю. Сергей Миронов баставаць нібыта планаваў, але, маўляў, перадумаў, бо гэта, брат, хлопатнае дзельце. Ягоная шчырая і трохі наіўная манера, фразы пра планы кінуць паліць і ганяць не трусцой, а на полную мощь разышліся па сеціве і зрабіліся мемамі. Сёння Сергей жыве ў Польшчы, куды пераехаў у 2023 годзе. Ён працуе на заводзе, а ў вольны час вывучае праграмаванне ў школе лічбавых кампетэнцыяў Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Адзін з першых сімвалаў беларускага супраціву – карціна «Ева» Хайма Суціна. Гэты твор пераасэнсавала акторка свабоднага тэатру Юлія Шаўчук, якая проста падмалявала Еве жэст і выклала ў сеціва. Праз дзень яе засыпалі сотнямі паведамленняў. Людзі прасілі такі прынт на футболкі, шукалі выяву ў добрай якасці. Сёння Юлія жыве ў Варшаве і працягвае працаваць у тэатры. Цікава, вось прайшло 5 гадоў, а я дагэтуль памятаю кожнага з узгаданых у гэтым сюжэце персанажаў. Анатолій, не толькі ты, і я таксама, і думаю, што і таксама ўсе беларусы. Адна з гераінь гэтага сюжэту, вось тут пасмяяліся, што акурат сидзіць у нас на канапе. Сустракайце, акторка, рэжысёрка Юлія Шаўчук, Беларускі свабодны тэатр. Гэта тая самая Юлія, якая прыдумала тую самую легендарную Еву. Прывітанне, Юля. Добрай раніцы. Вельмі рада цябе бачыць, дзякуй, што прачнулася. І гэтую раніцу правядзем з намі. Юля, я памятаю, як я сама пісала табе, што гэта абсалютная карцінка, якая павінна з'явіцца на цішотках.
Як гэта было? Давай узгадаем ад самага пачатку. Гэта было, насамрэч, такое 3 секунды, як то кажуць. Я абурылася, калі даведалася, што арыштавалі 150 твораў мастацтва. Я подумала, ну што за цырк? Ну як гэта можна? Гэта ж мастацтва. І я папросту, гэта быў факт, это факт быў ім. Это быў такі пасыл. Я адразу зразумела, што я гэта хачу намаляваць на Еве, і гэта я жартавала, што гэта былі мои 3%. Вельмі цікава. А як ты адрэагавала, калі вось даведалася, што все, гэты мімасік пашоў у масу? Я была ў шоку, я не зразумела, думаю, што такое, што я зрабіла. Вось, і мне пачалі пісаць, і выдавецтвы, і шмат хто, і прасіць даслаць, каб надрукаваць на цішотках. І я ўсім высылала бескаштоўна, безумоўна, нават тыя, хто займаецца выдавецтвам гэтага ўсяго. І я папросту, нейкі момант я хацела сабе дапаможніка, таму што 600 мэйлаў ці больш я адсылала, і мне пісалі, а чаго такая якасць дрэнная? Я кажу, гэта адразу была гэтая карцінка з інтэрнэта, я не шукала добрую, я ж не думала, што гэта пойдзе кудысьці. Я папросту взяла першую, якая была ў інтэрнэце, А намалявала. людзі яшчэ і не задаволены. Так, Я так. памятаю, што пасля таго, як я атрымала цябе гэтую карцінку, мы надрукавалі тут у Варшаве, і я ў нейкай кавярні раздавала гэтыя цішоткі, людзі падыходзілі, і мы там, ведаеце, это был адзін з такіх вось першых прыкладаў такой салідарнасці і Так, так. згуртавання, Мне гэта якія быў пачалі такі- потым развівацца. Асноўны такой пачатак для мяне асабіста гэта быў салідарнасці нейкай. А вось, ведаю, ты удзельнічала ва ўсіх пратэстах. Чаму? Што гэта значыць для цябе? І нават калі ўжо стала зразумела, што надзея заканчваецца, чаму хадзіла? Я ўсё жыццё, я не з тых, хто там абудзіўся ў 20-м, я ўсё жыццё была супраць Лукашэнкі. Мне калісьці там у дзяцінстве бацька ўсё распавёў. Вытлумачыў, што і як, я ўсё зразумела, і мне заўсёды казалася, што нас меншасць да гэтага моманту, таму што я хадзіла там на пратэсты ў 10-м, калі навучалася, і на усе, якія былі, я хадзіла, калі я была ў Менску. І ў нейкі момант, калі гэтае адчуванне, што ты меншасць, прайшло, і ты пабачыў, што ў нас большасць, гэта было, канешне, вельмі такое новае пачуццё для мяне, і мне хацелася хадзіць і глядзець на гэтых людзей, і гэта было так... І ты глядзела на людзей, а на людзях была твая Ева. Так, я казала, гэта я зрабіла, гэта я. Ніхто не верыў. потым Я думаю, яшчэ- што людзі не верылі, думалі, прымазваецца самазванка нейкая. Але потым з'явіліся яшчэ розныя Евы Так. за мапам, Ева за кратамі, і карацей, вось сапраўды гэта стала пэўным сімволам. Ева пайшла ў народ. Эвалюцыі, сапраўды, як пачалі гэта называць. Дзе цяпер твая Ева, дзе вось гэтыя славутыя цішоткі? Першая цішотка, якая была, насамрэч, яна унікальная ў тым сэнсе, што яна была на наступны дзень, а ў масавасць яны пайшлі праз 2 дні, а першую я пайшла ў карандаш лукашысцкі в сталіцы. Я надрукавала ў карандашы. Зараз бы табе не надрукавалі. Не надрукавалі. Зараз яна ў музеі вольнай Беларусі як артефакт. Вось так, а я спадзявалася, што Юля прыйдзе ў Еве. Але гэта вельмі важна, слушная справа. А вот 5 год прашло. Не змянілася твоё стаўленне да гэтага мімасіка, вобраза, я не знаю. Гэта проста прыкол цяпер, ці ўсё-такі гэта нешта Вось з часам так атрымоўваецца, што гэта нешта значнае, але я ніколі не ўспрымала гэта як нешта сур'ёзнае. Гэта такое шаласць. Вось, я сур'ёзна стаўлюся да працы сваёй, а да такіх рэчаў, атрымалася, неяк так выйшла, гэта класна. Я думаю, што беларусы скарылі ўвесь свет сваім крэатывам, які проста выліўся разам з гэтымі людзьмі на вуліцу. Ева, гэта была адна з праяваў. Мы памятаем яшчэ масы абсалютна неверагодных плакатаў. Людзі пісалі сцягоў, якія таксама трансфармаваліся ў сцягі раёнаў і так далей. Ці ты таксама, можа, малявала нейкія плакаты, выходзіла з плакатамі? Я выходзіла з плакатамі Нікі і Майка, нешта такое, там у мяне было Нікі Маус. Тэлеграм-канал ёсць. Так, Нікі Майк. З гэтай нагоды я нешта малявала, а так я не хадзіла з плакатамі. Які памятаеш? Памятаеш штосьці, што вось асабліва запала такое ў душу?
Мне трэба успамінаць. Я скажу шчыра, мне вельмі так вось узгадваецца, іх насамрэч было шмат. Мы не зналі друг друга да этого лета. І гэта было сапраўды так, беларусы шмат хто адчуў вось гэтую адзінства, гэтую салідарнасць, паглядзелі адзін аднаму ў вочы, і гэта было тое, што нас аб'ядноўвае дагэтуль. Я хацеў бы працягваць успаміны. В 21-м ты з'ехала ў Польшчу, цяпер ты тут. Акторка, як чалавек, просто нават жывеш і ў гэтай іншай краіне, ў іншых абставінах. Ці сталася крыху неяк лягчэй? Ну, вось, з цягам часу, як перажываецца гэты пераезд і увогуле, што цяпер атрымліваецца, што цяпер натхняе? Тады Ева, ясна, што, ну... Так, нашмат стало лягчэй апошні год, таму што прыйшло прыняццё этой эміграцыі і прыйшла дэпрэсія, і я адчула жаданне інтэграцыі. Я доўга не магла зразумець, аб чым я магу размаўляць як рэжысёр, як чалавек, як асоба з палякамі, і я знайшла. Я адчула гэта жаданне размаўляць, я знайшла, пра што я хачу размаўляць, гэта агульныя тэмы, тэмы ўжонда. Вось, і зараз я раблю спектакль. Это жывая тэма. Так, які будзе называцца «Ужонд прыемнасці». Гэта будзе па-польску, трошкі па-беларуску, па-ангельску, украінску і па-расейску трошкі там будзе. То бок, гэта будзе агульная тэма. Я ведаю таксама, што палякі не вельмі любяць ужонды. Што такое ужин? Давай патлумачым. Нас людзі глядзяць у Беларусі, і для іх гэта мемасік, ён не до конца зразумел. Гэта тое, куды ты ідзеш па любых справах дакументаў, ну, па ўсім справах, гэта ў нас, я не ведаю. Адміністрацыя. Исполком. Гэта такі исполком, дзе табе трэба, каб штосьці атрымаць, трэба нейкую паперку, ўсё, трэба ісці ў гэты ўжонд, змяняць пашпарт. Зараз дакумент падружжы, пашпарт уже давно нет беларускага. Ну і калі ты першы раз попадаеш у эту сістэму, ты не разумееш, куды ісці, там толькі па-польску размаўляюць нават, ну, але гэта ўжо для эмігрантаў, то бок для іностранцаў, а ім wszystko jedno размаўляе па-польску. Юля, я думаю, мы можам запрасіць і на прэм'еру, тому што у верасні будзе прэм'ера гэтага твайго спектаклю, так? 20 верасня запрашаю ўсіх, хто ў Польшы, ў Варшаве, на паказы. Будзе 6 спектакляў, білеты ёсць, папросту гугліце «Ужонд прыемнасці» альбо знайдзіце старонку вольнага тэатра ў інстаграме «Belarus Free Theatre», і там будзе спасылка, і запрашаю ўсіх, гэта будзе разрывка. Гэта будзе задаўленне. Окей. І апошняе пытанне, якое мы задаваць сёння будзем, бадай, всім нашым гасцям. Сёння 9 жніўня, вось што ты рабіла 9 жніўня, раніцай альбо ў дзень выбараў. Выбары 8-га, падаецца, былі. Я памятаю, што... Не, выбары былі 9. 9-га. То бок, я дакладна ведаю, дзе была. Я ехала ў Кобрын, каб прагаласаваць. І каб паспець к вечарам быць у Менску, каля гэтых участкаў. Да, для галасавання. Для галасавання. Я паспела, але мне пашанцавала, я не паспевала на той, дзе мы дамовіліся з астатнімі. Я пайшла на бліжэйшы, і ўсіх, хто там былі, з маіх усіх забралі. Я не паспела проста прыехаць. І мы пачалі шукаць, куды іх забралі. Гэта так па-беларуску. Мне пашанцавала, я там не была, дзе забіралі. Юля, дзякуй табе вялікі за то, што завітала да нас у студыю. Юля Шаўчук, акторка, рэжысёрка Беларускі свабодны тэатр і аўтарка славутай Евы эвалюцыі. Так што узгадваем сёння 20 год. Ось так можна адным, кажуць, рухам рукі запусціць у масу цэлы мемасік. Ну, а мы працягваем марафон нашых і вашых успамінаў. Я пошел заранее на участок для голосования в своей бывшей школе. Там было 3 участка, были гигантские очереди. Я понимал, что они будут, поэтому я пошел против своего обычая не поздно вечером, а в первой половине дня. Я сфотографировал свой бюллетень, отправил его с огромным трудом, потому что интернет работал очень плохо. Примерно где-то час понадобился для того, чтобы получить мне ответ от
бота «Голоса», что мои фотографии бюллетеня с подписями членов комиссии были приняты. После этого по плану Максима Знака собрались люди у участков дожидаться протоколов. Из 3 участков, которые у нас были вывешены только 1 протокол. С помощью приехавшего ОМОНа через... там из окна прятались и убегали вместе с урной для голосования члены этого самого избиркома. Результаты, которые были вывешены, там, вызвали абсолютное возмущение людей, которые, как мне было очевидно, совершенно впервые пришли, скорее всего, голосовать, причем взрослые люди. Реакция была такая: да ну нафиг, что это такое, что это за результаты? Я же видел, какое количество людей голосует за Тихановскую. Я жил на улице Восточной, там начинался тоже площадь Болгород, то самое знаменитое место первой баррикады, первого столкновения с властями, когда, в общем, эта баррикада прекратила существование примерно где-то после часа ночи с появлением бронетранспортера, и тогда люди разошлись, и вот мы пошли по домам. Но, как мы понимаем, на этом ничего не закончилось. В некоторых районах вывесили протоколы, и там стало ясно, что вот Тихановская побеждает на этих избирательных участках. Люди стояли с открытыми дверями, наблюдали, особенно в возрасте. И в некоторых подъездах, около некоторых подъездов стояла вода. Проспект Победителей был перекрыт, и я услышала такой мерный топот. Это бежали ОМОНовцы со спецснаряжением колонной. Вот, когда я эту картину наблюдала с балкона, у меня вот такое ощущение было, что сравнение для себя. Вот знаете, там во «Властелине колец», когда бегут орки, но они бегут, не просто бегут, они бегут шаг в шаг буквально, да. И вот это, и такая мертвая тишина, там ни одного звука, и только вот этот топот этих ботинок кованых. Вот, и мне вот стало реально страшно. И когда мы услышали первые выстрелы и взрывы гранат, у меня муж даже не поверил, что стреляют и взрывают гранаты. И мы с ним даже стояли, спорили. Я ему говорила: ты слышишь вообще, что происходит? Это стрельба, это гранаты. Он говорит: этого не может быть. 9 жніўня для мяне быў шакуючым, быў балючым, быў страшным. Правда, назіраў я зусім не ўжывую, назіраў з Киеву. Тады ў мяне асноўная праца была гэта Твиттер, міжнародны Твиттер, каб міжнародная аўдыторыя даведалася пра тое, што адбываецца ў Беларусі. І, в прынцыпе, кожную хвіліну я посціў, каб свет бачыў тое, што беларусы пратэстуюць, каб свет бачыў тое, што Лукашенко робіць з беларусамі. Было з аднаго боку страшна, жахліва, гледзячы на ўсе тыя кадры. А потым гэта мянялася на такое натхненне. Было так радасна бачыць вось сотні тысяч людзей на вуліцах. Я проста ў той момант ганарыўся быць беларусамі. Шкада было не быць побач, але вось той уздым, гэта тое, чаго адчуванне было, што я чакаў гэтага моманту ўсё жыццё. Сябры, добрай раніцы. А вы ведалі, якія 2 падзеі з гісторыі Беларусі найбольш папулярныя ў айчынным кіно? Відавочна, гэта другая сусветная вайна. Беларусьфільм пра гэта стварыў процьму стужак. А вось другая паводле папулярнасці тэма пратэсты 2020 года. У 5-ю гадавіну я зрабіў для вас спіс стужак, якія дапамогуць згадаць 2020. Пачнем з бурлівай прэзідэнцкай кампаніі, якая натхніла сотні тысяч асобаў да разважанняў, да якіх пераменаў мы ўсе імкнемся. Гэта не простае пытанне, адлюстраванае ў стужцы «Маршрут перабудаваны» дакументаліста Максима Шведа. Не то чтобы жду, но идут и идут. Пройдут и пройдут. Главное, чтобы спокойно прошли. А мы просто простой народ, который Мы не работает. хотим выживать, мы хотим жить просто. Просто жить, не выживать. Мы же пострадаем первые, и мы Так лучше мы ничего пострадаем. не Мы знаем. пострадаем, но наши дети не будут страдать. Акрамя Ютубу і кухні існуе яшчэ адно месца, дзе беларусы здольныя разважаць на палітычныя тэмы. Гэта таксоўка. Менавіта тут і разгортваюцца гарачыя дэбаты паміж кіроўцамі і пасажырамі, прыхільнікамі дэмакратычных каштоўнасцяў ці моцнай рукі. У выніку атрымаўся натуральны экзіт-пул не толькі электаральнай кампаніі, але і найбліжэйшай будучыні ўсёй краіны. Калі шчырасць пасажыраў таксі вам падалася трохі штучнай, то наступны фільм не пакіне сумневаў у праўдзівасці. Гаворка пра дакументальную стужку мы не ведалі аднаго да гэтага лета. Рэжысёркі Вольгі Абрамчык.
конченые. Это Лукашенко все сделал? Да. А кто же еще? Не, ну он хочет сохранить свою власть. Он специально сегодня выключил интернет. Перад намі стужка сатканая з вялікай колькасці мабільных відэа, зробленых звычайнымі людзьмі у час і пасля выбараў. Рэжысёрцы ўдалося зрабіць мазаіку эмацыйных, часам жудасных, а месцамі натхняльных кадраў, сапраўдную панараму бурлівых падзеяў 20-го года. Гэта стужка і палітычны трылер пра напужаную лукашэнкаўскую бюракратыю, і драматычны баявік пра разгон мітынгаў, і фільм жахаў з кадрамі гвалту і крыкамі людзей. А вось калі ігравое кіно вы любіце болей за дакументальнае, то трэба звярнуць увагу на трылер у жывым эфіры. На гэтую гісторыю рэжысёрку Мару Тамковіч натхнілі падзеі 15 лістапада 20-го года. Зараз ми бачимо, як амапаўцы зрываюць сцягі і малюнкі з мемарыялу. Амаль усіх пратэстоўцаў аціснулі. Лена, жмі сігнал, алло. Алло. Стужка па-мастацку пераасэнсоўвае стрым з маршу памяці Романа Бандарэнкі. Яго вялі журналісткі Белсату Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева, за што былі арыштаваныя. Кацярыну Андрэеву засудзілі на 8 гадоў. Яна дасюль за кратамі. Рэжысёрка зрабіла сваю версію тых падзей, што выглядае як трылер з палітычным флёрам і панегірык аданай журналісцкай працы. Пераасэнсоўваюць драму 20-го году і стваральнікі серыялу «Працэсы» Андрэй Кашперскі і Міхай Зуй. Вось толькі інструментамі ў іхняй справе робяцца чорны гумар, сарказм і абсурд. У працэсах наступствы падзею 5гадовай даўніны прысутнічаюць у кожнай серыі, але асабліва ў першым эпізодзе пад назвай «Ператрымка». Аўтары прапануюць паглядзець на падзеі, якія адбываліся ў Беларусі вачыма амапаўца. Той вымушаны пасяліць у сваёй кватэры затрыманых на 15 сотняў пратэстоўцаў. Усё таму, што месцаў для палітычных вязняў у турмах больш не стае. Паступова затрыманыя пачынаюць рабіць усе хатнія справы, і сям'я сілавіка ўваходзіць у смак ад неспадзяванага рабаўладальніцтва. Мова гумару дазволіла аўтарам апавядаць пра жахлівыя рэчы, з якімі дзесяцігоддзямі сутыкаецца шмат беларусаў. І смех тут не здзек з траўматычнага досведу, а спроба дыстанцыянавацца ад эмоцыяў і болю і зразумець глыбінныя рэчы, якія раней падаваліся невідавочнымі. І ў канцы параю фільм «Усё добра, я сплю». Гэта нетыпова зроблены дакументальны рэпартаж, які дазваляе пачуць пазіцыю асобаў, якім падзеі 20-го году сталі косткай у горле. Я не звонил, вы ошиблись, наверное. А, чай пили, да. И что вы хотели? Пили чай. Ну, они включили музыку, были. А почему тогда в милицию звонили? А шум звонила кто? Таня, то ты звонила? Падчас пратэстаў неабыякавыя грамадзяне пачалі паведамляць у міліцыю пра невыпадковых незнаёмцаў, сваіх калегаў, сяброў, нават сваякоў. Інфармацыю пра тых, хто тэлефанаваў у міліцыю, з'явілася на мапе, створанай кіберпартызанамі. Ананімны рэжысёр з Беларусі надумаў паразмаўляць з даносчыкамі праз тэлефон, каб зразумець, чым людзям заміналі бел-чырвона-белыя стужкі ці чаяванні суседзяў. Адказы цалкам розныя. Адныя абараняюць уладу і сілавікоў, не шкадуючы пра свой учынак. Іншыя ўжо і забыліся, што некуды тэлефанавалі. А трэція паспелі адсядзець у турме паводле палітычнаму артыкулу і нічога дрэннага ў мітынгах не бачаць. Карацей, усё складана, як у сапраўдным жыцці і бывае. А можа, вам падабаюцца іншыя фільмы, прысвечаныя 20-му году? Дзяліцеся думкамі пад гэтым відэа, калі вам гэта бяспечна. Гэта была рубрыка «У кіно з Белсатам» і я, кінаглядальнік Тарас Тарналіцкі. Глядзіце кіно, заставайцеся ў бяспецы і пабачымся наступным разам. А зараз дакументаліст Максім Швед узгадае, як перад самымі выбарамі 20-го году паўстала стужка «Маршрут перабудаваны» і з якімі складанасцямі яму выпало сутыкнуцца.
Я документаліст. Люблю назіраць за людзьмі, занатоўваць іх думкі, фіксаваць гэтыя няпростыя, але цікавыя часы, у якія нам выпала жыць. Вы маглі бачыць мае рэпартажы ў праграме «Раніца з Белсатам», а раней я шмат вандраваў, здымаючы цікавых беларусаў для праграмы «Беларускі свет». Зараз я сам апынуўся ў эміграцыі. І бывае, пераглядаю выданні з праграмы «Welcome у Беларусь», якую калісьці здымаў на радзіме. Але кадры, якія даліся мне цяжэй за ўсё і якімі я ганаруся, немагчыма зразумець без кантэксту. Гэта калідор жодзінскай турмы нумар 8. Я ўжо адсядзеў сотні і іду з рэчамі да выхаду з турмы, у якую не хацеў бы ніколі вярнуцца зноў. Сярод рэчаў мая відэакамера, якая цудам ацалела пасля затрымання. І не гледзячы на страх, я вырашаю здымаць. Мяне затрымалі ўвечары 10 жніўня, недалёка ад станцыі метро Пушкінская, дзе за некалькі гадзінаў да гэтага ўжо застрэлілі Александра Тарайкоўскага, але мы пра гэта не ведалі. Я трапіў у самі эпіцэнтр. Гукі выбухаў, незразумелыя людзі ў камуфляжы, перакрытыя вуліцы. Усё выглядала як сон, ці як фільм. Цяжка было паверыць, што ўсё гэта адбываецца насамрэч. Я быў знясілены. Да гэтага 2 дні здымаў фінальныя сцэны да фільму «Маршрут перабудаваны». І калі ўжо ўначы вырашыў вяртацца дадому, убачыў кадры, якія зноў мяне заваражылі. Пра сваю камеру я глядзеў на грукаючыя шэрагі людзей у камуфляжы. Ці гэта адбываецца сапраўды? Шчыты размкнуліся, нехта пабег у мой бок. І вось мяне ўжо збіваюць у аўтазак. Ці гэта сапраўды адбываецца са мной? Падчас обшуку допытаў збіцця ў кастрычніцкім РУС у мяне запатрабавалі пін-код ад тэлефона. Я адмовіўся яго даць. Міліцыянт сказаў: «Тогда напишем, что он был поврежден во время задержания». Выйшаў і праз некалькі хвілін вярнуўся з ужо паламаным тэлефонам. Неяк падчас наведвання музея вольнай Беларусі я пазнаёміўся з яго дырэктаркай Наталляй. Жартам сказаў, што маю ўласны артэфакт з гісторыі, але ён, на жаль, у Беларусі. Мы разгаварыліся, і так нарадзілася ідэя праекта «Артэфакты» пра экспанаты музея вольнай Беларусі ў Варшаве і людзей, якія за імі стаяць. А праз нейкі час адзін смелы чалавек усё ж такі прывёз і мой тэлефон. І я перадаў яго музею. У мяне ў руках пакуначак з вывезеным з Беларусі, таемна, канешне, тэлефонам. Цікава. Ці можна яшчэ з яго выцягнуць файлы з той жнівеньскай ночы? Тэлефон разбіты, і тут і вось налепка, дарэчы, цікавая. «Помни, зачем начал». Гэта налепка з корпуса, яны там рабілі налепачкі. «Помни, зачем начал». Памятай, навошта пачаў, вельмі добра напамін нам на сёння. Сапраўды так, навошта, як мы пачыналі, як працягваем, як падтрымлівалі адзін аднаго, адну, і што нам рабіць далей. Пра гэта мы пагаворым з нашай госцяй, якая ўжо з намі побач, экспертка ў палітычнай камунікацыі, Настасія Косцягова. Вітаем, Насця. Вітаю. Насця, прывітанне. Ну, мы тут сёння задаем усім пытанне такое рытарычнае. Дзе ты была 9 жніўня, што рабіла раніцай, там, які быў вечар? Мы с подругой зашли в цветочный магазин 9 августа и попросили несколько метров белой ленты. И нам, точнее как, мы пришли, попросили белой ленты, а продавец сказал, сколько метров. Прекрасно понимая, почему мы просим. Мы сказали, что нам где-то метра 3-4. Мы купили очень много белой ленты и ходили по городу, всем раздавали белые ленточки, кого встречали на избирательных участках. Потом, естественно, я сама проголосовала. И потом мы с друзьями пошли к Стелле. Ну, а дальше, я думаю, вы знаете все эти события. А вось справа белай лентачкі у нас, белай стужачкі у нас сёння яшчэ не была раскрыта. Настя, як з'явіўся гэты сімвал? Ты як экспертка ў палітычнай камунікацыі. Мы разумеем, наколькі важная сімволіка. І сапраўды белыя стужкі, яны спачатку былі з гэтым і ёсць сімвалам пратэсту, сімвалам, які нас адрознівае. То бок людзі альбо апраналі белую вопратку, альбо белай стужачкі, альбо бін завязвалі, карацей, у каго што. Хто гэта придумаў? Ведаеш гэта? Я, честно говоря, точно не знаю, насколько я помню, к этому имеют отношение честные люди. Кажется, это была их идея. И, ну, так
случилось, что белый цвет как-то так стихийно возникал в течение всего этого протеста. Я не думаю, что белые ленточки были связаны с белыми платьями напрямую, то есть не было такой наследственности. Но так как это все-таки цвет чистоты и невинности, я думаю, что в данном случае, когда мы пытались показать, что мы честно хотим просто, чтобы к нам, ну, провести выборы, чтобы к нам относились как к людям, и в этом нет никаких, ну, как потом нас обвиняли, что мы там хотели предать страну и все такое. Я думаю, что белый цвет хорошо показывал чистоту намерения людей, которые просто хотели проголосовать, чтобы это было честно посчитано. Але тады спрычынілася яшчэ да аднаго важнай падзеі ў гісторыі нашай беларускай рэвалюцыі, якая ўся ж трывае. Я сказаў, цэлай з'явы. Цэлай з'явы, гэта жаночыя маршы, і сапраўды, дзе белы колер быў адзін з цэнтральных. Раскажы, як гэта нараджалася? Я думаю, что я уже не раз говорила, что если бы это бы произошло в любом случае, со мной или без меня, мне кажется, эта идея как бы лунала у поветры. Я была с моей знакомой и подругой Мариной, которую, наверное, вы тоже все знаете. Она ведет другое утреннее шоу сейчас. Привитание іншому ранешнему шоу. Но точно так же, как мы с Мариной обсудили эту идею, примерно в это же время на каких-то других улицах Минска какие-то другие девушки тоже обсуждали, видимо, эту идею. Потому что в течение этих нескольких дней мы выяснили, что еще есть девушки, которые тоже такое хотят сделать, совершенно одновременно одинаковые идеи, пришедшие в голову. Вот, и мы с ними связались и как-то просто все объединились. Поэтому я как-то, ну, из года в год говорю, что это было совершенно как бы такое интуитивное явление, и, в общем, нет смысла говорить, кто это начал. Это начали бы в любом случае девушки, потому что, ну, это правда что-то, что просто вот оно было в воздухе. Ну, гэта было настолькі прыгожа і арганічна. Я помню, што вот мы там журналісты, ну, расказвалі, што адбываецца на тых пратэстах, і прама здаецца, каб гэтага не было, то гэта само б неяк з'явілася, потому што, ну, просто уражанне было такое, што вось гэта беларусы самі неяк вот выдзелілі жанчын, адзелі іх у белае, дзіце вот тут і абараняйце. Выглядала, што жанчыны спачатку просто крэатыўна пачалі выходзіць на пратэсты, а потом, ну, пэўны час, калі мужикоў пачалі хапаць. Я помню, што вы і абаранілі шмат каго своими выходами такими вот массовыми? Ну, самая главная задача была, конечно, насильственный градус происходящего просто снизить, потому что, во-первых, в окнах на это смотрело много людей, которые просто не выходили, им было очень страшно выходить на баррикады. А во-вторых, ну, я просто такой человек. То есть есть очень много людей, которые вообще-то считают, что этого не стоило делать. Вообще женщины помешали, значит, победить ОМОН мужчинам. Вот. Но я как бы всегда, если есть возможность что-то делать ненасильственно, я всегда буду выступать за то, чтобы делать это ненасильственно. Какое было адчуванне, калі вы стаялі побач з гэтымі цудоўнымі беларускамі ў белых, ходили маршами, памятаешь вось гэтыя эмоции? Да, это было, конечно, гордость и очень много удивления, в первую очередь креативу, потому что как бы меня очень удивляет в этих днях, насколько люди, неважно, это были женские марши, или это были воскресные марши, или это были какие-то еще акции, насколько люди были креативны, как они все придумывали, и ничего не нужно было вот организовывать. Очень много вот таких было легенд о том, что это как-то кем-то там было организовано, кто-то там вот всеми кукловодил. Невозможно кукловодить такой толпой. Это просто невозможно. Очень много людей. И люди действительно, вот, например, даже нам присылали какие-то постоянно свои идеи, девушки, что они хотят сделать. И нам ничего не осталось другого, вообще никакой работы, кроме как это просто постить. Вот нам присылают, мы хотим тут, вот здесь, вот такая у нас, вот такая задумка, вот такая задумка. А мы хотим в марше, чтобы у нас были, значит, колонны разные тематические. И это все просто само происходило. И все, что было нужно, это как бы помогать, давать понять об этом остальным, что это вообще происходит. Ничего делать даже не надо было. Я памятаю свое ўражанне, што вось спачатку, ну, ты кажаш, белыя стужкі, там, потом белыя сукенкі, потом чырвоная памада, і раптам гэта ўсё ператвараецца ў тое, што так, у нас жа ёсць чырвона-белы сцяг, гэта таксама сімвол пратэста, і людзі ўздымаюць нацыянальную сімволіку над сабой і робяцца ўсё вось у такім колеры, як я зараз адзеты. А дзе тыя жанчыны, можа, ты ведаеш лёс вось тых, хто выходзіў з табой, дзе яны зараз? Слушайте, ну, большинство, конечно, уже не в Беларуси.
Я думаю, что это вообще большая наша трагедия, что очень много людей сейчас не в Беларуси не могут вернуться, и с этим, конечно, надо что-то делать, чтобы страна не теряла людей. Поэтому, ну, судьба большей части, кого я знаю, и кто, ну, точнее, как бы, с кем я лично, это очень большая толпа. Я не знаю, могу сказать, что я там всех лично знаю, кого на этих маршах. Но с кем я пересекалась или как-то взаимодействовала на этих акциях и в чатах, ну, большая часть уже не в Беларуси. А мама ж твоя так само выходила на гэтыя пратэсты? Ну, она на какие-то разные выходила, да. Мы в Белсаце шмат супрацоўнічалі з тваёй мамай, ведаем яе вельмі добра, як цудоўную паліталагіню, каментатарку, аналітычку. Зараз яна знаходзіцца за кратамі, як і яшчэ, можна сказаць, тысячы іншых беларусаў і беларусак. Гэта наш агульны боль, і гэта тая тэма, якая нас і збліжае, і з іншага боку і трохі падзяляе, бо ёсць розныя меркаванні, што з гэтым рабіць. Таксама 11 нашых калегаў белсатаўцаў зараз знаходзяцца за кратамі. У тым ліку тыя дзяўчыны, якія працавалі на вуліцах, і хлопцы, якія працавалі ў тыя часы, і велізарны рэспект усім гэтым людзям. І для мяне натхненне зараз у працы далей гэта у тых людзях, якія выйшлі, калі я адчуваю, што яны прамаўляюць, як яны кажуць, як яны нас падбадзёрваюць, каб мы не здаваліся. Вось як ты зараз глядзіш на гэта, што трэба рабіць, каб змяняць сітуацыю, каб выходзілі людзі, але каб не страціць краіну і не страціць сябе ў гэтым? Я думаю, что это все очень взаимосвязано. Не потерять страну, не потерять себя и не потерять людей. Я тоже радуюсь, когда вижу, когда люди выходят. Должна сказать, что я при этом... Люди выходят и говорят очень разные вещи, в очень разных настроениях, с очень разными позициями о том, что делать нам, чего нет, нас вообще ждут. Но по большей части я должна сказать, что люди ждут, чтобы мы их освобождали. Это даже Сергей Тихановский первое, что сказал, когда вообще вышел на пресс-конференцию, сказал, надо доставать людей, они там находиться не должны. На сегодня есть вот этот переговорный гуманитарный трек с США, который вообще уже как бы показал какие-то свои результаты. Этот трек подразумевает, потому что это дипломатический трек, какие-то контакты определенных стран, одних стран с Минском, с официальным Минском. И я думаю, что если мы понимаем, как работает освобождение политзаключенных, а это уже происходило не один раз с нашей страной, то неизбежность таких контактов тоже нужно просто принять как данность. Такие компромиссы необходимы в любой дипломатической работе. Поэтому очень важно понимать, что мы подразумеваем все под «не сдаваться». Потому что я не думаю, что мы можем как-то сдаться. Я не думаю, что может существовать такая ситуация, в которой белорусы такие, да и черт с ней демократией, как бы, да и ладно. Я думаю, что наше желание демократии должно при этом как-то соприкасаться с реальностью, в которой мы находимся. Мы должны твердо и очень трезво оценивать, вот мы сейчас как бы за 5 лет ближе к демократии стали или дальше, потому что, на мой взгляд, мы за 5 лет стали дальше от демократии. И, соответственно, если мы фиксируем это как реальность, в которой мы действительно находимся, соответственно, отсюда должны как бы проистекать наши действия. Потому что если мы продолжаем действовать точно так же, как мы действовали последние 5 лет, что отдалило нас от нашей цели, а Беларусь стала гораздо более зависима от России, что наша общая национальная проблема и наш национальный интерес, чтобы этого не происходило, соответственно, нам нужно, возможно, задуматься, так ли нам стоит действовать следующие 5 лет, и вообще хотели бы мы в следующие 5 лет находиться в таком же режиме политического изгнания, в котором мы находились в предыдущие 5 лет, и так ли мы должны вообще дальше себя оценивать. И поэтому, мне кажется, очень напрямую все это связано. Освобождение политзаключенных точно связано с уменьшением рисков Беларуси быть в такой зависимости от России, терять свой суверенитет. Точно связано. Потому что то, что сейчас происходит, вот эти контакты, это такой исторический момент, когда Минску бы тоже не хотелось по своим личным причинам находиться в такой зависимости от России. Поэтому это тот момент, когда стоило бы, наверное, как бы, воспользоваться этой ситуативной... Насколько я разумею, вось гэты трек, ён досыць адкрыты, і там удзельнічаюць розныя прадстаўнікі розных сілаў. Казаць пра гэта шмат не выпадае, таму што гэта сапраўды закрытая камунікацыя. І чым цішэй гэта будзе, тым лепш гэта павінна прайсці. І вядома, што мы чакаем усіх на волі, вядома, што маем рабіць ўсё, каб дастаць людзей з-за кратаў, але таксама, каб іншыя асобы не траплялі туды, бо мы памятаем, што рэпрэсіі ўсё ж працягваюцца. Наста, ці ёсць кантакт з мамай? Што апошняе ты ад яе пачула, прачытала, ці даведалася? Чым можаш падзяліцца?
Контакт есть. Был момент, когда она, конечно, была в таком, в менее бодром состоянии духа, но я думаю, что это такая в тюрьме всегда синусоида, в которой в разных настроениях человек пишет письма, в разных настроениях передает что-то там близким. Вот сейчас она в более веселом расположении духа. Я думаю, это еще связано с тем, что все-таки лето, тепло, хорошая погода. Это напрямую влияет, особенно когда у тебя в тюрьме не очень много поводов для радости. Вот. Она читает, она гуляет, она пишет какие-то, в общем, веселые письма с шутками. Как всегда, у нее все прекрасно с чувством юмора. Вот. Она в хорошем расположении духа, и более того, возвращаясь к тому, что мы обсуждали до этого, в общем, находится в ожидании каких-то ближайших, скорых, возможных и для нее тоже изменений. Трымаем кулаки. Спадзяемся, што будуць добрыя навіны. Дзякуй вялікі. Настя Костюкова была нашай госцю. З намі была Настя Костюкова, Настасья Костюкова, да, наша гостья, экспертка ў палітычнай камунікацыі. Ну а мы працягваем слухаць пра падзеі 9 жніўня 2020 года. Нашы ўспаміны. 9 августа я весь день работал, буквально на несколько минут смог отлучиться, пойти на избирательный участок проголосовать, сделать фото. Ну и там я увидел ту знаменитую очередь, люди стояли к избирательному участку, у многих были белые браслеты. Было празднично, волнительно и немножко страшно. Второй момент, который запомнился, мы с женой уже вечером сели в автомобиль и попытались проехать вокруг мест проведения протестов. Было все запружено автомобилями, город просто стоял, все гудели, по тротуарам шли толпы людей к местам проведения акций. Ну и третья картинка, которая осталась в памяти. Ночь, 3 часа ночи возле нашего дома резко тормозят 2 автозака. Я выхожу на балкон посмотреть и вижу, как из автозака выскакивают очень молодые люди в форме, в черных шлемах, с дубинками. И начинают просто заколачивать в землю таких же молодых людей, которые шли с акции протеста. Было вельмі добрае надвор'е, я памятаю, у Мінску. Мы сустрэліся з дачкой. Дачка приехала у такой прыгожай чырвонай сукенцы на белым ровары. Ось. А рыхтаваліся мы до выбораў даволі проста. Набылі, дзесьці знайшлі белыя стужкі, бранзалеткі. Калі прыйшлі, было вельмі прыемна бачыць, што шмат хто з людзей прыходзіў. А ў такіх жа стужках мы пераглядваліся, усміхаліся. Было адчуванне, што мы нешта змяняем зараз у нашым жыцці, што нас вельмі шмат. Так яно і было на той момант. Ну а ўвечары і ўначы даведаліся о тым, што адбываецца ў горадзе, увогуле ў краіне. Ужо да восені бачыліся з дачкой даволі рэдка, таму што она са сваімі сябрамі хадзіла на мітынгі, я са сваімі, але амаль што кожны вечар ператэлефаноўваліся, проста спраўдзіць, даведацца, ці ўсё добра ў нас. 9 августа 2020 года я была в Украине. В штабе Виктора Бабарика мы начали работать с раннего утра. Тогда отключали интернет, и нам, кто выехал из страны на пару недель, нужно было быть на связи. Я еще не знала, что спустя даже 5 лет я не смогу вернуться в Беларусь. В тот день я не смогла и проголосовать. Единственный раз, когда мой голос мог что-то значить, я не смогла этого сделать. Вечером я не отходила от монитора, смотрела постоянно на фотографии и видео с протестов, с участков, и не верила своим глазам. Мы не были наивны, но не ожидали, что все закончится так. У гэты дзень я пайшоў галасаваць на выбарчы участак у Ждановічах. І калі я выходзіў з выбарчага участка, сядзеў малады хлопец і звярнуўся да мяне. Спадар Павел з запытаннем: «А где ваша белая хустачка?» І я паказаў манжет. Тады у меня была белая кашуля, белый манжет. І ён усміхнуўся, кіўнуў галавой і сказаў мне: «Дзякуй». А вечарам са Ждановіч я пабачыў велічэзнае зарыва над цэнтрам Мінска ад выбухаў гранат і гукі ад стрэлаў. І ў гэты момант я зразумеў, гэта ўжо не зваротная кропка, а праз некалькі дзён над Купалаўскім лунаў бел-чырвона-белый сцяг. Мы вернемся. А мы працягваем нашу праграму. Працягваем. І з намі Андрэй.
Так, колеги, я вам розповіду, що пишуть наші глядачі. Розповідай. Треба Вельмі адзначыць, што галоўны доказ таго, што на вуліцы выходзіла ўся краіна, гэта тое, што цяпер у нас в каментарах просто я не паспяваю записваць, што пишуць наши гледачы. Мільёны? Мільёны пакуль што не, але пишуць людзі, і ведаеце што, часта пишуць, каментары сустракаюцца, а я і не ведаў, што ёсць такая перадача у нас на Белсаце файная. Вот, глядзіце, даведуйцеся, праграма сапраўды вельмі файная. Вось для гэтага ўсё і было 9 жніўня 2020 года, каб праз 5 гадоў у вас была прычына з намі пазнаёміцца. Так, і да вашых каментароў непасрэдна. 9 жніўня 2020 гэта дзень, калі ва ўсіх мястэчках беларусы паказалі сваю годнасць. У нас такога не было ніколі да тых дзён. Згодная. 9 жніўня быў розны, вясёлы, трывожны і поўны надзеяў. І такім застаецца? І такім застаецца і ўся палітра эмоцыяў, якая толькі існуе, напэўна, мы перажывалі ў той дзень. Людзі былі разгубленыя, бо адкуль раптам узялася такая магчымасць выйсці на вуліцы, і ніхто не зразумеў. А можа быць, і сапраўды часам мы і не ведалі, што рабіць з такім вот усім. Гэта магчымасць заўсёды была, проста людзі зразумелі, што на самай справе ніхто ж не забараняе выразіць свой пратэст, у гэтым нічога няма заганнага, нічога злачыннага. У нармальнай краіне, так. Ёсць малюсенькая. Але тады таксама, я думаю, што ўсе зразумелі, што схватка будзе доўгая. Так, да 2020-го я меркавала, што я адна ўсё гэта бачу, маецца на ўвазе несправядлівасць і гэтак далей. А ў 20-м зразумела, што нас шмат і дужа мужных таксама шмат. Беларусы, вы гонар нашай краіны. Сапраўды так, беларусы, гонар нашай краіны, мы ганарымся. Мы ідзем і крочым па гэтым шляху, і вось той марш, які пачаўся 9 жніўня, ён фактычна ператварыўся ў марафон, які трывае дагэтуль. І, дарэчы, вось акурат з гэтай назвай сёння на Белсаце будзе прэм'ера дакументальнага фільма, які Сцепан Пуціла зрабіў адмыслова для Белсату. Там таксама паглядзіце, вам дам маленечкую падказку. Так, ну і яшчэ адзін каментар. А ў нас у той час белых стужак не было, таму павязалі на рукі медыцынскія маскі. Вось такія вынаходлівыя нашыя беларусы. Я бачу з бінтамі людзей, нават просто. Карацей, белы колер гэта было тое, што нас сімвалізавала, што і зараз нас аб'ядноўвае, вось як вы бачыце, і далей мы працягваем, і чырвоны, канешне ж, мы працягваем, і для вас адны з цудоўных песняў, якія таксама нас вельмі натхнялі ў тыя часы. больше
даражэнькія сябры, гэта раніца з Белсатам 9 жніўня. Сёння мы ўзгадваем разам з вами падзеі 5гадовай даўніны. Калі вам ёсць што расказаць, а я перакананая чамусьці, што напэўна так ёсць. Пішыце свае ўспаміны пра тыя падзеі, тыя дні, што вы рабілі у каментарах пад нашай трансляцыі. Я бачу, што вы каментавалі там гэтую справу са стужачкай, хто што вязаў на руку, пішыце больш, абавязкова пачытаем. Гэта Андрэй збірае вашы каментары. Ну а мы зараз нагадаем, што ў нашай праграме будзе далей. Як намі маніпулююць палітыкі, паразмаўляем з нашай госцяй. Мастак, які нас натхняе, паглядзім на адкрыццё выставы Алеся Пушкіна. Не толькі сталіца, самыя пратэставыя гарады Беларусі. Як на пратэстах працавалі нашы калегі-журналісты, спытаем у сведак. Ну і маленькі спойлер, пытанне пра 9 жніўня мы таксама задалі і Сергею Ціханаўскаму, што ён нам адказал, якім было 9 жніўня. За кратамі вы пачуеце ўжо зусім хутка ў нашым эфіры. Заставайцеся з намі, не пераключайцеся, пішыце каментары, а яшчэ абавязкова пастаўце лайкі. Гэта нам дапаможа. І званочкі ставце, і шарце. Таму што вы ж даведаліся, што ёсць вельмі класная праграма. Але дбайце пра бяспеку. Ну а мы зараз узгадаем пра чалавека, які таксама трапіў за краты і быў закатаваны. Мастак Алесь Пушкін. Днямі ён бы мог адсвяткаваць свой дзень народзіну, і з гэтай нагоды ў Варшаве адкрылася выстава, натхнённая яго творчасцю. Прапануем далучыцца да тых, хто трапіў на адкрыццё і на свае вочы пабачыў, як гэта было. А у таборы трубы граюць, трубы граюць, да баяцкай зазываюць, рады зазываюць. Ён быў змагар, ён быў проста адданы, наколькі можна, не ведаю, уявіць, чалавек проста існаваў дзеля Беларусі, і у яго проста гэта вібрыраў, проста рэзанавала Беларусь, і ён стаяў да апошняга. Я лічу сябе мастаком, і таму я лічу, што варта выказвацца. І Алесь Пушкін для мяне гэта вельмі моцны, добры прыклад мастака, які быў і вельмі шчырым, і крэатыўным, смелым такім і сапраўдна вельмі такім беларускім. Ён вельмі значная фігура для беларускага мастацтва, для беларускай свабоды, і як перформер, і як мастак, і як такая фігура, якая вельмі адмыслова кажа пра супраціў. Мы абралі канцэпцыю ідэнтычнасці, пошуку сябе, пошуку сваёй свабоды, правялі open-call, адабралі працы, які зараз можна забачыць у экспазіцыі. Але і партрэты Пушкіна тут таксама ёсць. До 20 жніўня ў Варшаве будзе доўжыцца выстава, прысвечаная нашаму легендарнаму, не пабоюся так сказаць, Алесю Пушкіну. Таму, калі у вас ёсць магчымасць завітаць, абавязкова гэта зрабіць. А вось наша наступная госця, на першы погляд, далёкая ад сферы культуры, але менавіта пра культуру, пра свядомасць мы будзем з ёю размаўляць. З намі ў студыі Аліса Рыжыченка, магістрка эканомікі, экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця, і без 5 хвілін прадстаўніца па эканоміцы і фінансах Аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі. Аліса, прывітанне. Вельмі рада цябе бачыць, што прыйшла да нас сёння, знайшла гэты час.
Напэўна, гэта хвалюючы дзень перад афіцыйным прызначэннем. Але я думаю, што сёння мы не пра гэта будзем, не толькі пра гэта будзем размаўляць. Вось сёння мы ўзгадваем 20-й год, кажам, што людзі рабілі, успамінаем розныя рэчы і спрабуем зразумець, чаму здарылася 20-й год насамрэч. І шмат хто людзі кажуць пра салідарнасць, пра нейкае абурэнне, але я думаю, што насамрэч карані-то нашмат глыбей. І табе, як эканамістцы, напэўна, вельмі зразумела, што нас вывела на вуліцы насамрэч, акрамя відавочна самой фальсіфікацыі выбараў. Канешне, эканамічныя падставіны былі не ў першую чаргу, не тым трыгерам, які вывеў людзей на вуліцы, але гэта создало нейкую глыбу пашырэння гэтых пратэстаў, таму што ну ўсё, хопіць. Бізнес быў неудзячны, не мог зрабіць нешта для развіцця сваёй краіны, для развіцця свайго бізнеса, для развіцця свайго дабрабыту. Людзі не маглі атрымліваць падтрымку са страны ўладаў. Тым больш гэта было перыяд пандэміі, калі вонкавыя рынкі былі закрытыя. Беларусы бачылі, як улады другіх краінаў клапоціліся о сваім насельніцтве, як яны падтрымлівалі. А беларусы малі падтрымку толькі ад другіх іншых беларусаў, не ад уладаў. І, канешне, у 2020 годзе становішча эканамічнае было не такім уж горшым, як, напрыклад, у 2011, але з 2014 я маю на ўвазе, заробкі беларусаў не раслі ў рэальным выражэнні. Многія прадпрыемствы працавалі на склады, тым больш, што вонкавыя рынкі былі закрытыя. І таму, канешне, многія адчувалі гэту небяспеку жыцця, небяспеку эканамічнага становішча сваёй сям'і. І канешне, гэта ўсё паўплывала на пашырэнне пратэстаў. Якраз вось ты расказала, што бізнес тады здаваўся нечым такім неудзячным, справай такой, за которую людзі слаба атрымлівалі аддачу. А я вось успамінаю 19-й год, я тады вельмі цікавіўся якраз бізнес-тэмай, эканомікай, як журналіст. І я памятаю, што тое, што бізнесмены пачалі рабіць тады, арганізоўваць людзей, вось гэтая вытворчасці масак, шчыткоў там для медыкаў, дапамогу, яду проста вазілі ў бальніцы, за свой... Гэта настолькі паказала беларусам, мне здаецца, што яны здольны самаарганізавацца, што ёсць для гэтага рэсурсу, што ў 20-м годзе было такое, ведаеш, як некалі пасля вайны, што людзі, а на што нам такая улада такая, которая не дапамагае? Менавіта так. Навошта нам улады, на якія мы не можам разлічваць, калі мы падтрымку атрымліваем ад другіх беларусаў, ад бізнесоўцаў. Вось яны, людзі, якія дапамагаюць, не ўлада. Улада создае только перашкоды, цяжкасці, нейкія праверкі, закрыццё і гэтак далей. Я памятаю, ведаеш, вельмі часта людзі кажуць: ой, хоць бы не перашкаджалі, мы ўсё зробім самі. Ну няхай бы не перашкаджалі, а мы разумеем, што ў нармальных краінах ўсё ж такі дзяржава павінна працаваць на той, каб абараняць людзей, каб ствараць умовы для развіцця перадусім, а не умовы для стагнацыі. Але не магу не запытаць пра тое, ці насамрэч наша эканоміка, яна ў тым сэнсе звязаная і са свядомасцю, і з культурай. І вось наколькі гэта все цесна пераплятаецца, асабліва такія гістарычныя моменты, якія мы зараз перажываем. Канешне, тут есть вельмі моцная сувязь, таму што эканамічная незалежнасць, яна як краіне, так і чалавеку дае упэўненасць у сябе. Гэта пачуццё годнасці. Калі ты можаш паўплываць на свой дабрабыт, калі ты можаш развіваць нейкі ўласны бізнес, гэта ўсё фармуе разам нейкую таксама нацыянальную самасвядомасць. Гэта фармуе нейкі нацыянальны брэнд таксама. Гэта вельмі мае цесную сувязь з самасвядомасцю і эканамічным становішчам, эканамічнай незалежнасцю як краіны, так і чалавека. То бок эканамічная свядомасць, яна ўзмацняе таксама і нашу культурніцкую ідэнтыфікацыю і свядомасць. Так, канешне. Я памятаю, як падчас пратэстаў вельмі ярка
прамаляваўся сам сабою вобраз беларусаў, што беларусы спакойныя, беларусы паважаюць закон і парадак, і нават пасля пратэсту смецце за сабой збіралі, але беларусы страшна не любяць справядлівасць, тым больш, калі гэта справядлівасць, ну вось ніяк яна не заканчваецца. Не любяць несправядлівасць. Да, не любяць несправядлівасць, да. Але я што хацеў запытацца, вось зараз шмат людзей па-за межамі Беларусі, да? Я помню весь час беларусы, которые спрабавалі нешта зрабіць, нейкія перамены ў краіне, як бы зайздросцілі армянам, таму што вялікая армянская дыяспора, зайздросцілі украінцам, вялікая украінская дыяспора, там, зайздросцілі, не знаю, там, ірландцам зайздросцілі, там, малдаванам. Вось цяпер вялікая дыяспора беларуская за мяжой. Што мы можам, як мы можам дапамагчы Беларусі ў эканамічным плане, вось дыяспора? Дыяспора ўжо дапамагае, і фінансава яна падтрымлівае нейкія праекты адукацыйныя, розныя па падтрымкі легалізацыі. Але, па-першае, дыяспора – гэта аснова бізнеса за мяжой, які можа быць далей асновай для будучай Беларусі. Не толькі фінансава ў якасці нейкіх інвестыцый, але гэта кола кантактаў, гэта веды, гэта таксама тэхналогіі, якія могуць прыйти потым у Беларусь. І гэта вельмі важна памятаць і мець хорошыя адносіны з тым бізнесам, які працуе за мяжой, з беларускім бізнесам. Аліса, ёсць шмат галасоў крытыку, які кажуць, ай, маўляў, санкцыі не працуюць, лепей все мы зараз адменім і будзе нашмат лепей. Нават учора ў студыі Белсат Зіновым Пазняку увесь час ён крытыкаваў санкцыі, казаў, што санкцыі гэта толькі Ціхановская вводзіць, а нас гэта толькі штурхае ў Маскву. Якое тваё бачанне гэтай тэмы? Ці трэба далей працягваць санкцыйны ціск, бо ўсё ж такі, як у будучым ужо праз некалькі гадзінаў прадстаўніца па эканоміцы і фінансаў, якое будзе тваё становішча ў гэтай тэме? Ну, па-першае, санкцыі – гэта доўгатэрміновы эфект, яны маюць. Па-другое, санкцыі – гэта амаль што адзіны інструмент сёння паўплываць на аўтарытарны рэжым Беларусі, Расіі таксама. Калі не будуць уводзіць нейкія санкцыі ў дачыненні Лукашенка, гэта будзе азначаць, што яны здольныя з гэтым рэжымам. Таму маё разуменне, што санкцыі павінны быць, пакуль не будзе змены ўлады ў Беларусі, пакуль не будзе змены эканамічнага становішча, прыкрашэння рэпрэсій і гэтак далей. Што насамрэч сёння адбываецца? Гэта проста ілюзія, таму што так, заробкі растуць, але і кошты таксама растуць. Пакупніцкая здольнасць, яна зніжаецца, прадпрыемствы працуюць на склады, толькі прадпрыемствы, якія працуюць на ваенна-прамысловы комплекс Расіі. Так, там людзі зарабляюць грошы. Але гэта не азначае, што эканоміка Беларусі стала больш эфектыўнай. Гэта азначае, што гэта кароткатэрміновы перыяд, яны працуюць для ваенна-прамысловага комплекса, але калі скончыцца вайна, ці Расія дадасць нейкія дадатковыя умовы, ці будзе дыктаваць кошты на гэтую прадукцыю. Гэта азначае, што Беларусь не можа зарабляць нічога, Беларусь не можа быць эфектыўнай, беларуская эканоміка. Ну, і таксама санкцыі балючыя для рэжыма, таму што перадусім, чаго хоча рэжым зараз, гэта зняцця санкцый. Калі б не былі балючым, напэўна, аж так яны на гэта нет. Ну і паглядзім, што там будзе з цэнамі на нафту, якія там Трамп абяцаў апусціць да рэкорднага ўзроўня, каб дапекчы Пуціна і прымусіць яго да мірных перамоваў. Ну, мы традыцыйна задаём сёння ўсім адно пытанне. Пытаемся ў людзей, дзе вы былі 9 жніўня 2020 года, дзе ты была, як ты памятаеш гэты дзень, чым ён табе знаў? Я была дома ў Вене, я ўжо тады жыла ў Вене, ў Аўстрыі, але для мяне гэта быў дзень, калі... Гэта быў не дзень, гэта быў тыдзень. Гэта было амаль 7 ці 8 дзён, калі я была онлайн заўсёды, і днём і ноччу, і сачыла за тым, што праісходзіць у Беларусі. Таму што гэты дзень для мяне, калі ты разумееш, што ўлады Беларусі
не будуць спыняцца, яны будуць дзяржацца за гэту ўладу да паследняга, але беларусы таксама не будуць спыняцца. Усё, хопіць. Беларусы як быццам бы прачнулись ад гэтага летаргічнага сна, калі ты жывеш, калі ты адчуваеш, што ты нічога не можаш зрабіць. Але гэта прекратилася 9 жніўня 2020 года. І для мяне гэта вельмі важны дзень, калі зарадзілася, мне кажется, па новай гэта нацыянальная ідэнтычнасць, што ты беларус, што ты можаш нешта зрабіць, што мы ўсе едзіны разам, і гэта вельмі цудоўна. Перасталі адчуваць іспанскі сорам і пачалі адчуваць беларускі гонар. Гэта была Аліса Ражыченка, міністрка эканомікі, экспертка ў сферы дзяржаўнага кіравання. Яшчэ не міністрка, а магістрка, але ў будучы амаль міністрка. Хорошая гаворачка, да. Да, магістрка дзяржаўнага кіравання міжнароднага развіцця, ну і без 5 хвілін міністрка альбо прадстаўніца па справах эканомікі і фінансаў у аб'яднаным пераходным кабінеце Беларусі. Ну і спадзяюся, магчыма, калісьці міністрка ў вольнай сапраўднай Беларусі, калі была б магчымасць сапраўды пакіраваць эканомікай нашай краіны, вывесці яе на шырокія светавыя воды. А мы працягваем сёння гісторыю артэфактаў 20-го года разам з нашым сябрам, рэжысёрам Максімам Шведам. Музей вольнай Беларусі збірае экспанаты найноўшай гісторыі Беларусі, але зараз месціцца ў Варшаве. У ліпені музей святкаваў сваё 3-годдзе, і мой разбіты тэлефон трапіў на выставу фрагменты, прысвечаныя гэтай даце. Сярод артэфактаў рэчы, праз якія праступаюць рэпрэсіі і гуманізм, страта і надзея, роспач і моц. І ў кожнай асабісты след чалавечага лёсу. Гумовая куля, якую дасталі з удзельніка пратэсту, самаробныя рэчы палітвязняў, створаныя ў зняволенні, форма Міраслава Лазоўскага, які загінуў у баі пад Бахмутам, цішоткі з фотапрынтаў дзіцяці, якія сяброўкі перадалі маці ў турму, бо гэта быў адзіны спосаб, каб яна пабачыла сына ў зняволенні. Паліто, сцяг, куля, разбіты тэлефон ці ліст з малюнкам – не проста рэчы. Гэта сведкі беларускай рэчаіснасці. Частка нашай калектыўнай памяці і агульнай гісторыі. След чалавека. Не героя з помніка, а жывога чалавека, які жыў, баяўся, кахаў, выходзіў на плошчу, трапляў у турму, пакідаў дом, ваяваў, дапамагаў і нават у камеры маляваў. Адным з першых артэфактаў музея вольнай Беларусі стала праца Руфіны Базловай, на якой яна вышыла мастака Алеся Пушкіна, яшчэ да таго, як яго забілі ў турме. Музей намагаецца не толькі захаваць памяць пра падзеі беларускага пратэсту, ушанаваць гонар беларускіх ваяроў ці нагадаць пра палітвязняў, але з'яўляецца адной з папулярных пляцовак на культурнай мапе Варшавы. За 3 гады тут прайшло больш як 30 выставаў. Музей – гэта і канцэртная пляцоўка, дзе можна паслухаць традыцыйную музыку, паспяваць у сяброўскім коле ці адарвацца пад свежыя хіты землякоў. Адзін з лозунгаў пратэсту, які я ўзгадваю як дакументаліст, не забудзем, не прасцім. Ці сапраўды не забудзем. Я ведаю, што чалавечая памяць ненадзейнае сховішча, а памятаць – гэта непростая праца. Музей вольнай Беларусі важны для нас, беларусаў, бо ён дапамагае захаваць нашу гісторыю, апавядае, хто мы такія, як краіна і народ. То запрашаю наведаць яго. А калі маеце рэчы з гісторыі, якія варта захаваць, прыносьце, перадавайце і расказвайце.
Безумоўна, я думаю, у кожнага беларуса і беларускі ёсць рэчы, які варта было б аднесці ў гэтым музеі. Магчыма, яны зараз недзе схаваныя, але прыхавайце да адпаведнага часу. А ў нас ёсць і наш белсатаўскі артефакт. Гэта вось гэтыя накладкі на мікрафон, з якімі працавалі нашы журналісты падчас пратэстаў, якія шмат перажылі. Я памятаю, што былі кулеадпорныя камізэлькі і камізэлькі з надпісам прэса, якія не вельмі дапамагалі, каб адчувалі сябе журналісты больш бяспечна. Заклеенымі гэта костка была раней, калі наш таварны знак Белсату прызналі не нашым, і вось была судовая справа, і таму мы працавалі так, і таму вось працавалі з такімі наклейкамі, паказваючы, што мы ўсё роўна не спынімся, нават калі будзеце нам забараняць усё, што заўгодна. В прынцыпе, як і зараз, мы не спыняемся і працягваем працаваць для вас, дарагія нашыя сябры і вось такія артефакты белсатаўскія могуць быць у музеі, пэўна, будуць. А ці пішуць, Андрэй, вось нашы гледачы пра свае артефакты? Пішуць нашыя сябры пра тое, як прайшоў іхны дзень, пра артефакты таксама, але аба ўсім патроху. Пішуць, што 9 числа быў працоўны, але самы страшны, разам з тым, натхняльны дзень жыцця, лёсавызначальны. Пішуць нам, чаму Цэпкала, Ціхановскай, Калеснікавай далі магчымасць ездзіць і праводзіць мітынгі. Такога раней не было. Ну, сустрэчы з кандыдатамі былі заўсёды. Я хадзіў нават сваю ўласную школу і ў 10-м годзе, і ў 15-м годзе на сустрэчы з апазіцыйнымі кандыдатамі, і ўсё было як бы... Нават болей часы, калі можна было каментары пісаць любыя ў Фейсбуку, за гэта не сажалі. Я думаю, яшчэ вернуцца. Яшчэ вернуцца. Дарэчы, наконт таго, вернуцца ці не. У нас на YouTube-канале Белсат Лайв апытаначка запусцілася ў каментарах. Калі ласка, галасуйце, калі для вас гэта бяспечна. Задаем вам пытанне, калі ў Беларусі зноў здарыцца 9 жніўня. Варыянты адказаў вельмі хутка, не ведаю, праз 4-5 гадоў, на жаль, ніколі. На дадзены момант лідаруе варыянт не ведаю. На другім месцы 27% праз 4-5 гадоў. Ну, мы пачакаем. Пачакаем, але гэта такая звычайная дынаміка выбарчых працэсаў, што, прыкладна, ў Беларусі раз на 10 гадоў здараецца нешта такое больш грандыёзнае. Мы вельмі на гэта чакаем, але не спыняемся і працуем уже зараз на гэта. А з Андрэем развітваемся. Андрэй, прыходзь яшчэ да нас навінкамі. А тут развітваемся. А вы пішыце каментары. Пішыце каментары, і мы пакідаем вас з цудоўнымі нашымі палітыкамі, журналістамі, актывістамі, якія будуць распавядаць пра тое, што яны рабілі 9 жніўня. Мяне і групу маіх паплечнікаў затрымалі, напэўна, самымі першымі ў горадзе Барановічы. Нас затрымалі 10 у 7 гадзін вечара. Якія ў нас былі чаканні ад 9 жніўня? Ну, скажу шчыра, я не чакаў, што будзе тое, што адбылося. Я думаю, што гэта будуць пратэсты накшталт 2006 альбо 2010 года, можа, трошкі больш радыкальныя. Мы да іх гатавались, мы прыйшлі з мегафонамі, з улеткамі, у нас был невялічкі план, што рабіць, але, як паказала практыка, наш план у той рэчаіснасці, з якой мы все сутыкнуліся ў 2020 годзе, не смог бы реализовываться. 9 августа 2020 года я находился в СИЗО на Володарке в 101-й камере, такая маленькая камера, 4 метра квадратных, вдвоем вместе с бомжом Олежкой. Вот, значит, ну, вообще нет места, вообще. В 10 часов отбой, значит, я на 2-м этаже, на Пальме это называется, на их жаргоне. И, значит, где-то ближе к 11, что ли, там начали звучать какие-то взрывы, выстрелы. Я думал, что идет какой-то силовой захват СИЗО. Рядом у нас возле двери бегали эти конвоиры, и, значит, одна женщина там молодая все спрашивала у какого-то парня, и из их разговоров и переговоров по рации я слышал, что им выдали пистолеты, там то ли это был пришлый какой-то человек, то ли сотрудник СИЗО, выдали пистолет, он с пистолетом стоял возле моей камеры, ну, может, не прямо возле моей, может, возле соседней, но на этом коридоре. И то ли они собирались обороняться, то ли они должны были пристрелить, может, меня, я не знаю уже, если будет, ну, прорвутся, да. И вот она в какой-то момент его спрашивает, ну, что там, как там, что? И он говорит, прорвались. Она говорит, где? Он говорит, везде. Она говорит,
матами, да, вот, и они там реально очканули. Ну, где-то кто-то что-то прорвался, а куда, непонятно. Но было такое вот по звуку ощущение, что прямо они уже возле моей камеры. И где-то ближе к часу, по-моему, там вообще все затухло уже, и ему по рации сказали пойти, ну, этому сотруднику одному пистолеты сдавать. И он все, говорит, я пошел пистолет сдавать, я слышал и вот этот разговор. И он пошел, ну, и мы заснули уже. Ну, чего мы ждали? Ну, конечно, мы вас ждали. Конечно, ждали там прямо в СИЗО и ждали все эти 5 лет. И вот сейчас ребята говорят, а что ты не поедешь отдыхать в санаторий? Я говорю, ну, я как-то не могу поехать в санаторий отдыхать, когда пацаны там сидят и ждут от нас что-то, что мы что-то сделаем. Вот, а с кем тут делать, что непонятно. Поэтому, друзья, вставайте с диванов, и только вместе мы сможем построить страну для жизни. 9 sierpnia 2020 roku byłem w Mińsku. Nikt nie miał wątpliwości, że wybory nie będą uczciwe, ale mimo to czuło się powiew historii. Czuło się, że był to wyjątkowy dzień. Białorusini po kilku latach względnej liberalizacji poczuli swoją siłę, poczuli swoją moc. Chcieli być gospodarzami we własnym kraju. Mimo eliminacji wielu niezależnych kandydatów pojawiło się okno możliwości. Była Swiatłana Cichanowska, autentyczny kandydat autentycznych aspiracji społecznych i potężne wyzwanie dla dyktatora. Pamiętamy, że potem przyszły represje, które trwają do dziś. Pamiętamy ten ogrom cierpienia, ale pamiętamy również ten ogrom euforii, tę atmosferę zwycięstwa, bo to było zwycięstwo. To był istotny krok na drodze do niepodległej Białorusi. Głęboko wierzę w to, że niezależnie od wszystkich okoliczności, mimo że minęło 5 lat, mimo że jest tak trudno, to doświadczenie 9 sierpnia i dni następnych 2020 roku, to doświadczenie zwycięstwa i mocy pozostanie już z Białorusinami na zawsze i pomoże w przyszłości odzyskać wolną, niepodległą, demokratyczną Białoruś. Ну, але пратэсты 20-го года гэта, безумоўна, канешне, не толькі Менск, але мая родная Гародня і тысячы дзесяткі іншых гарадоў і вёсачак. Яны буквально былі рухавікамі пратэсту, таму што, ну, здавалася, Мінск, не, якраз такі вось людзі ў рэгіёнах таксама вельмі шмат зрабілі, мы памятаем і карагоды, мы памятаем гэта ўсё. І вось гэтым была і унікальнасць нашай сітуацыі таго году. Ніколі пратэстамі, нацыянальным рухам не была ахоплена ў такіх маштабах уся тэрыторыя краіны. Глядзім відэо. Зазвычай палітычныя пратэсты – гэта справа сталіцы, але ў Беларусі хваля народнага абурэння выйшла далёка за межы Менскай кальцавой аўтадарогі. Нават самыя малыя мястэчкі, дзе ніколі раней не было вулічных пратэстаў, дзе няма прадстаўнікоў партыяў і арганізацыяў, паднялі галасы салідарнасці і супраціву. Раскажам вам толькі пра некалькі яркіх гарадоў-герояў. Адным з самых гучных гарадоў была Горадня. Паводле розных звестак на праспект Леніна выйшлі каля 50 000 чалавек. Нават мясцовая ўлада вымушаная была прыслухацца да пратэстоўцаў ды пайшла на некаторыя саступкі. Дазволілі мітынгі на цэнтральных плошчах, адмянілі пераслед затрыманых і нават стварылі савет грамадскай згоды. Асабліва адзначыліся гарады, дзе ёсць вялікія прадпрыемствы. Гэтак у Горадні не меншую актыўнасць за іншых гараджанаў праявілі на заводзе Горадня Азот. Рабочыя абвясцілі стачку і стваралі страйкавыя камітэты. У Салігорску ў жніўні 2020-го да пратэстаў далучыліся работнікі Беларусь-Калію. Шахцёры абвясцілі страйк, патрабуючы спыніць гвалт і правесці сумленныя выбары. Гэта зрабілася важным сімвалам супраціву. Упершыню за доўгія гады працаўнікі стратэгічнага гіганта выйшлі з-за сваіх забояў, каб заявіць пра свае грамадзянскія правы. Гучна пра сябе заявіла і Берасце. Людзі выйшлі на цэнтральную вуліцу і ўзяліся за рукі, утварыўшы жывы карагод. Да іх паступова далучыліся сотні іншых, моладзь, сем'і з дзецьмі. Людзі танцавалі, спявалі песні, пляскалі ў далоні і ўсё гэта мірна, з усмешкамі. Карагод ішоў вуліцамі Берасця некалькі гадзінаў. Гэтая акцыя сталася сімвалам пратэсту без гвалту, знакам чалавечнасці і салідарнасці.
Агулам упершыню за дзесяцігоддзі людзі выйшлі ледзь не ва ўсіх гарадах і мястэчках. Белазёрск, Драгічын, Жабінка, Касцюковічы, Крычаў, Ліда, Лагойск, Масты, Пружаны, Смаргонь, і гэта далёка не поўны спіс. Адметна, што з розных куткоў краіны вялі свае стрымы журналісты Белсату. Далей вам пра гэта і распавядзём. Вітаем, дарагую Беларусь, у межах і па-за межамі. Вітаем, дарагія сябры, гэта раніца з Белсатам, і сёння мы ўзгадваем падзеі 9 жніўня 2020 года. І мне асабліва прыемна вітаць нашу сённяшнюю госцю і нашу каляжанку рэдакцыйную Марылю Дакуцькую. Прывітанне, Марыя. Прывітанне. Прывітанне. Ну і пытанне традыцыйнае першае. Мы ўсім задаем яго альбо на пачатку, альбо ў канцы, альбо ў сярэдзіне. Якая была твая раніца 9 жніўня вось таго векапомнага 20-го года? Яна была досыць нервовая, таму што відавочна, я мела рэдакцыйнае заданне, мне трэба было вельмі хуценька, літаральна ў першых шэрагах патрапіць на выбарчы ўчастак, на свой выбарчы ўчастак і зрабіць адтуль рэпартаж для нашага сайта belsat.eu пра тое, што адбываецца, колькі людзей прыйшло, з якім настроем яны прыйшлі, як паводзіць камісія, ці сапраўды яны так пільнуюць, ці сапраўды туды ўжо да ўчасткаў сцягнуты проста гэтыя міліцыянеры, і яны ўжо ўсё ачапілі. І была праблема ў тым, што гэта трэба было зрабіць усё вельмі хутка, бо мы ведалі, што ў краіне адключыць інтэрнэт, што мы можам застацца без сувязі, і трэба было хуценька збегаць, напісаць. І для мяне гэта было трошкі так яшчэ балюча, бо гэта была мая школа. Участак выбарчы знаходзіўся ў маёй школе, і ты прыйшоў, і як бы ты ведаў гэтых людзей, так? То бок большасць людзей, ты бачыў іх вочы. Так, яны вучылі цябе, а зараз яны сядзяць, і было бачна, колькі ў іх вачах страху. Яны, нягледзячы на тое, тады ж у той год забаранілі вешаць шторкі на гэтыя кабінкі, іх сказалі зрабіць адкрытымі, тады і скрыні зрабілі празрыстымі. І ты бачыў, што ты заходзіш, а яны проста вось сядзяць і на цябе вось так вот пільна глядзяць, што ты там зробіш. Так, ці сфотаграфуеш ты свой бюлетэнь, ці складзеш ты яго гармошкай, як гэта заклікалі рабіць. І пасля я папрасіла падысці, ну трэба было пабачыць ужо пратаколы, якія яны вывешвалі, колькі на гэты момант прагаласавала, схадзіла. І я падыходжу да дошкі, яна вісела, пратакол вісеў на простай школьнай дошцы, я падышла, і мяне акружылі 5 чалавек, каб проста паглядзець, што я буду рабіць. А я, ну, разумею, што тэлефон дастаць я не магу, каб гэта зафіксаваць. Я думаю, так, божа, мне трэба запомніць. Па-першае, імёны чальцоў камісіі і гэтак далей. І так, мяне выгналі з участка на самой справе. Яны сказалі, так, вы тут гражданочка, што вы тут? Правакацыю, нейкую правакацыю хочаце ўчыніць. Але у той дзень я пачала размаўляць з людзьмі, які ўжо былі беспасярэднія на участку, таксама там ці ўжо прагаласавалі і засталіся каля яго. І познаёмілася так з усімі сваімі суседзямі, познаёмілася з тымі незалежнымі назіральнікамі, з якімі мы вельмі доўгі час пасля падтрымлівалі. І пабегла дадому рабіць рэпартаж і паспела яго здаць літаральна ў самы апошні. То бок я яго здаю, мне рэдактар адпісвае, ўсё, дзякуй, прыняў, і тут ты разумееш, што ты пачынаеш губляць сувязь. Увечары я не была вось не на стэле, не ў горадзе. Я паехала да сяброў, таму што дома было сядзець вельмі нервова, таму што ты разумеў, не можа быць усё нармальна ў краіне, дзе няма сувязі, дзе нават тэлефонная сувязь вельмі дрэнная, яны жылі за горадам, і паехала я да іх таму, што ў іх быў тэлевізор. Я думаю, боже, трэба ж паглядзець. Расказвай, што ты глядзела па тэлевізору. Мы ўключылі. І разумеем, што ўсе дзяржаўныя каналы паказваюць пра тое, пра эканамічную сітуацыю, пра тое, як, да прыкладу, там ужо вядзецца збор ураджая, колькі намалацілі, сабралі. А ты разумееш, што няма інтэрнэта, не можа быць і ні слова пра выбары. Нават такое адчуванне, што ў іх рэальнасці гэтага дня проста не існавала. І тут мы Яны ўжо выбралі. Так, яны ўжо выбралі. І тут мы ўзгадваем, ёсць Еўраньюз. Мы ўключаем тады Еўраньюз і бачым проста гэта шаленства, якое адбываецца ў горадзе. Яны тады транслявалі кадры са стэлы, дзе вось проста гэтыя выбухі і гэтак далей. І пасля я бачу бягучы радок і бачу ў ім імёны сваіх калегаў. І ў мяне проста замірае сэрца, таму што па тэлефоне таксама немагчыма ні да кого датэлефанавацца. І на мяне мае сябры сядзяць, глядзяць і кажуць такія: Хрысціна,
а Белсат ужо існуе, яшчэ існуе. Я кажу, такая, слухай, ну, я спадзяюся, што вось так вот просто ў першы дзень знішчыць незалежныя медыі яны не змаглі. Так, у першы дзень не змаглі. Не змаглі, сапраўды, ну, не знішчылі і дагэтуль. Я ўзгадаю трошкі, што адбывалася па гэтым баку. Я вот хацеў запытацца, пабыць тым журналістам, который ты задала пытанне Марылі, а я такі, Аліна, а ты ж была ў рэдакцыі, што тут адбывалася? Слухайце, я насамрэч дзеля вось гэтага гістарычнага моманту я вярнулася ў навіны. Бо на той час, на 20-й год, я ўжо перастала працаваць на навінах, рабіла нейкія там іншыя праекты тэлевізійныя, і я зразумела, што ў рэдакцыі не хапае рук, і вось літаральна ў жніўні я вярнулася ў рэдакцыю, і мы пастаянна вялі стрімы. Мы вялі стрімы з сустрэч з кандыдатамі. Вядома, што 9-го у нас быў бесперапынны стрім. Я памятаю, што мы вялі стрімы, ведаеце, 3 гадзіны, калі ты нават не можаш встаць і пайсці в прыбіральню банальна, бо ты ўвесь час у жывым эфіры. І, канешне, калі быў блэкаут, калі не было інтэрнэту, у нас была просто там рэкордная аглядальнасць па спадарожніку. Людзі нам званілі, і мы былі той хуткай дапамогай. Мы звязвалі людзей, якія шукалі сваіх блізкіх, сяброў, страцілі іх на Акрэсціна ці в Жодзіна. Вось мы былі тым мастом, які сапраўды спалучаў людзей. І я зразумела, якая ў нас тады важная функцыя. І як мы не можам гэтую сапраўды місійную справу проста сапсаваць. Все працавалі як адзін арганізм. Вы не уяўляеце сабе, нашы калегі з інтэрнэт-рэдакцыі, з СММ, яны літаральна спалі вось у спальных гэтых вось спальніках на падлозе ў рэдакцыі, а мы прыходзілі, трошечки паспіш, і зноў на смену. Нам рэальна не хапала людзей, і працавалі ў кадры, і ўсе, і кожны з нас просто рабіў максімум з таго, што можна рабіць. Ну вот я думаю, што якраз таки праца не было такім самым нечаканым для вас абедзвюх і ўсіх нашых лет, а было тое, што ну вось сапраўды стала сюрпрызам у гэты дзень. Менавіта 9-го, так? Ну, я думаю, што стала сюрпрызам тое, якая колькасць прыйшла на выбарчыя участкі. Таму што мы пасля працавалі, нашы розныя каманды ездзілі па ўсіх, я думаю, што так было ва ўсіх гарадах, бо я магу толькі за Менск казаць, і проста ты бачыў гэтыя кадры, дзе чэргі стаяць. Я за ўсё сваё жыццё, калі ўжо магла галасаваць, так, я не памятаю, каб быў такі ажыятаж. І было бачна, наколькі у людзей вось нават ёсць гэты іскрынка такая надзея. Яны ўсе віталі адзін аднаго, яны ішлі з дзецьмі, яны расказвалі нават самым маленькім дзецям, што гэта гістарычны момант. Вот зараз мы мяняем сваё жыццё, і ўжо так, як было, не будзе ніколі. Я думаю, што мы ўсе спадзяваліся, што будзе толькі лепей, ніхто не спадзяваўся, што будзе сапраўды так. Хаця я магу вам шчыра прызнацца, у нашай рэдакцыі, вось у Менску менавіта мы ўсе разумелі, што будзе нешта адбывацца. Яно проста скразіла ў паветры вось гэта. І электрычнасць прям была. Так, бо яно такое адчуванне было, што у нейкія моманты горад аж заміраў, як быццам ты рассякаў гэтае паветра, вось усё стаяла, і яно было наэлектрызавана сапраўды так. І я магу сказаць, што, да прыкладу, да 9-го я пачала рыхтавацца задоўга да. Тады яшчэ ў Менску працавала такая крама, там атрымоўваецца, што ты туды мог прыносіць сваю вопратку, добрую вопратку, там можна было знайсці нават брэндавую нейкую вопратку і набываць яе за дабрачынны... Калі ласка? Так, гэта была крама «Калі ласка», і я пайшла туды, каб набыць сабе нейкія штаны і майкі, таму што я разумела, што давядзецца працаваць шмат, давядзецца працаваць у горадзе. І проста я разумела, што ну не вельмі хочацца ў сваёй улюбёнай вопратцы ляжаць тварам на асфальце. Ты ўжо так. Але вось пра твары ў асфальце і пра адносіны да медыяў. Ты прыйшла з артэфактам. Пакажы, гэта камізэлька. Так, гэта камізэлька, на якой, як мы бачым, буйнымі літарамі напісана «Прэса». Але яна не дапамагала. Яна дапамагала, я б сказала так, у першыя дні, калі ад нас міліцыя патрабавала, што это як бы абазначце сябе, што вы прэса, мы не будзем вас чапаць, вы ж это свабода слова, СМІ і так далей. А пасля яны вельмі хутка зразумелі, што акурат нас і трэба прыбіраць,
і мы хадзілі, з нас патрабавалі, мы хадзілі так, што мы прэса, і я нават памятаю, гэта была ўжо, напэўна, восень 20-го года, гэта быў нядзельны жаночы марш, і я працавала, і мы здымалі, была наша здымачная група, якая рабіла жывы стрім, а мы рабілі рэпартаж з гэтай акцыі. І я іду, да мяне падыходзіць міліцыя і просто кажа, гэта на плошчы Перамогі, вось на гэтым кругу. Яны кажуць такія, што каб не з'яўляцца удзельнікам акцыі, калі ласка, не ідзіце з калоннай. Я просто стаю і кажу такая, выбачайце, калі ласка, але ў мяне на самым бачным месцы буйнымі літрамі напісана прэса. Як яшчэ я мушу сябе абазначыць, каб вы зразумелі, што я з'яўляюся не удзельнікам акцыі, а я працую тут як журналістка. Я ведаю, што вось і гэтыя камізэлькі прэса, і нават пасведчанне супрацоўніка дзяржаўнага тэлебачання. Некаторых нашых калег увогуле не абаранілі, таму што ім потом прыпісалі, што ўдзельнічалі ў акцыі, хаця працавалі на дзяржаўным тэлеканал. Ну, просто выказаліся потым супраць пратэстаў, да? І аднаго пасадзілі, вось недавно выйшаў. Да. Вот, я толькі хочу нагадаць, таму што дагэтуль 11 нашых калегаў застаюцца за кратамі, і гэта наш абавязак нагадваць пра тое, што людзей трэба вызваляць, што з некаторымі ёсць кантакт, з некаторымі меншы кантакт. І для нас гэта вельмі балючая справа. І калі можам, перадаем прамяні падтрымкі, цепла нашага тым людзям, хто застаюцца за кратамі, іх блізкім і сябрам, якіх падтрымліваюць. Ну і вельмі чакаем на волі. Уже не будем называть имёны, але мы кожнага і кожную памятаем, правда? Так, і чакаем. Я памятаю не толькі белсатаўцаў, але яшчэ тыя два десяткі нашых калегаў. Увогуле 30 журналістаў, больш за 30 журналістаў больш у за 30, вязніцы. так. Больш за 30 журналістаў. Ну і мы ж запрасілі цябе не толькі, каб ты расказала, як яно было, а што будзе. Што падрыхтаваў наш канал, што будзе сёння ў эфіры, чаго чакаць нашым гледачам сёння, завтра. Крысціна будзе выпускаючай рэдактаркай гэтага выпуску. Так, мы падрыхтавалі звыклы такі эфір, які пачынаецца о 18-й, але ён будзе сёння незвычайным, таму што ён будзе цэлую гадзіну. І мы запрасілі жывых гасцей. Гэта і Сергей Чалы. Вельмі чакаем з Дмітра Лукашука, спадзяёмся, што ён пасля свайго эфіру дойдзе, і будзе музычны сюрпрыз. Я думаю, што я гэта пакіну такой трошкі таямніцай, але я думаю, нашым гледачам спадабаецца. Ну і, конечно ж, мы будзем узгадваць, як што адбывалася, што папярэднічала гэтым выбарам у 20-м годзе, да чаго вось такая палітыка рэпрэсій, палітыка ціску прывяла нашу краіну. Так, гэта і пра санкцыі, і пра тое, што адток грамадзян, і пра тое, што, на вялікі жаль, наша краіна з'яўляецца саўдзельніцай у вайне ва ўкраіне. Але будзем размаўляць, працуем на форуме, які сёння будзе адбывацца ў Варшаве. Ён двухдзённы, мы будзем 2 дні працаваць, але сёння пакажам першы дзень. Будзем працаваць на акцыях, якія таксама адбываюцца сёння. І усяляк будзем намагацца прыгадаць і і хорошыя моманты, тое, што нас яднала, як змаглі беларусы даведацца адно аднаго і падтрымаць, праявіць гэтую салідарнасць. Маленькая просьба ад зацікаўленай асобы. Абавязкова пашліце здымачную групу на дваравы канцэрт ці дваровы канцэрт, который сёння будзе акурат у двары беларускага дому ў Варшаве. Там вельмі класная праграма, не толькі марш, не толькі форум, а яшчэ будзе канцэрт. Хай прыйдзе ваша група, наша група, калі магчыма. Наша група абавязкова будзе там, дзе магчыма быць у гэты дзень. Я толькі дадам, што яшчэ у нас будзе прэм'ера адмысловага фільма, які Сцепан Пуціла, нехта каманда зрабіла для нас. Гэта будзе ў эфіры адразу пасля студыі Белсат. І таксама адмысловы канцэрт, прэм'ерная тэлевізійная версія, фестываль Тутака будзе сёння ў эфіры, так што будзе шмат музыкі і шмат прыемных, і шмат неспадзяванак менавіта у нас сёння на Белсаце. Сколькі прыемных сюрпрызаў. Карацей, дзякуй вялікі. Марыля Дакуцька прыйшла і расказала нам, як працавалася журналістамі, як вся журналісты аддана працягваюць працаваць, нягледзячы на выгнанне, все нашыя складанасці. А я хочу згадаць яшчэ адну з'яву 20-го года, якая вельмі ўражвала. Маю на ўвазе вольны хор, які з'яўляўся як быццам ніадкуль і раптоўна знікаў, раствараючыся ў натоўпе. Мы знайшлі і падрыхтавалі запіс вольнага хору з таго часу. Глядзім разам.
Жыве Беларусі, прывітанне вольнаму хору. Час бежыць хутка, асабліва калі мы паглыбляемся ў ўспаміны, як сёння. Але ёсць яшчэ некалькі хвілінаў, каб зачытаць вашыя апошнія каментары. Андрэй, давай. Нашыя гледачы, як заўсёды, і не проста дзеляцца сваімі згадкамі пра той круты, насамрэч, дзень, пра тыя часы, але яшчэ і крытыкуюць і троху капаецца ў всякіх прычынах. Вот пішуць яны, што доўга можна мілавацца ўздыму крэатыўнасці, але што мы маем у сухім выніку? Вось так вось пішуць. Это цікавае пытанне. Маюць права на такія пытанні людзі. Абсалютна. І вось разгарэлася гутарка. Піша наш каментатар. Канешне, я ўпэўненая, што ўсё гэта не дарэмна. Усё будзе, пачатак пакладзены. І вось за слова «усё будзе» і зачапіліся нашы гледачы, і пачалася гутарка. Чаму будзе, калі трэба казаць «ёсць». Так. Вот я зараз вам зачитаю. Слово «ёсць» нашмат больш надзейнае і інфарматыўнае, чым слова «будзе». Практыка паказвае, што слова «будзе» амаль ніколі не пераходзіць у слова «ёсць». Вось так вось, але слова «ёсць», мой любімы каментар, слова «ёсць» залежыць ад таго, што ты робіш зараз. Дакладна, а мы робім зараз ужо раніцу з Белсатам. І кожны з вас сёння таксама можа зрабіць маленькі крок да сваёй асаблівай, вольнай, новой Беларусі, хаця бы паразмаўляць па-беларуску. Альбо просто напісаць каментар, што вы рабілі сёння вельмі актыўна, за што вельмі ўдзячны. Што ёсць? Дарэчы, пра беларускамоўнасць. Адзначаюць, вось у нас была Аліса Рыжыченка, эканамістка, і нашы каментатары адзначаюць, што якая цудоўная мова, хоць часта яна ў сваіх публічна карыстаецца больш расійскай, але па-беларуску кажа цудоўная, і вот ставіць ей лайк. Ставім лайк Алісе за беларускую мову, 2 лайкі. А я маю неспадзяванку для маіх цудоўных сувядоўцаў. Паколькі беларусы гэта коцікі, і мы ўсе жылі, ведаеце, з бела-чырвона-белымі сэрцыкамі, я вось для вас прынесла такія цудоўныя бела-чырвона-белыя сэрцыкі. І нашыя сэрцы сёння ўсе бела-чырвона-белыя. Дзякуй всім вялікіх, хто нас глядзеў. На працоўным месцы сёння ля кампа, і гэта будзе напамінаць нам, хто мы ёсць. Дакладна так. А ёсць мы беларусамі. Мы развітваемся, але ненадоўга. Заставайцеся з Белсатам, дарагія сябры. Сёння вас чакае вельмі шмат яшчэ важнага, цікавага. Да пабачэння. Ну і сэрцайкі. І будзьце сабранымі беларусамі. Жыве Беларусь! Жыве вечна! Жыве вечна! Пасля навальніцы знаходзіць адзін аднаго ў пяску і дзівіцца. Мы дыхаем зноў.
дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы? Дыхай свабодна, мілая, прагна глыткамі доўгімі. Дыхай на поўныя грудзі нам, ветразі да блокаў дом. Ляці, не глядзі ў мінулае, нібы матылёк на сваё святло. Пасля навальніцы, дзівота разонно забыты, нібыта нам снится. Мы дыхаем зноў. І цёпла ў сталіцы, усё адбылося, што ўрэшце павінна адбыцца. Мы дыхаем зноў. Дыхаем зноў. Спалоханыя, бяскрылыя, ці вартыя гэтай долі мы? Дыхай свабодна, мілая.